успамінаю нашыя каляды на Падляшшы. У Дарафея падаецца. А, я памятаю, так. Гэта калі ў кожным двары частавалі, налівалі, і напрыканцы вёска аказалася бясконца, як горад. Ой, бясконца, і ў кожным двары нас чакалі каляднікаў, нам так былі рады. Ну і мы спачатку былі радасныя такія і свеженькія. Так, ага, спачатку свеженькія, але потым нахадзіліся, начаставаліся, мы ўжо былі такія не вельмі добрыя. І наша вёска была доўгая. Доўгая, да. І Томак, наш мядзведзік, вот калі памятаеце, заваліўся ў сумёк, так мы ледзь выцягнулі ўсей гамані на яго. Да. Ну, што сказаць? Ну, варта было зайсці ў кожны двор. Варта было уважыць кожнага гаспадара. І варта было сказаць: «Добры вечар, пане гаспадару». Ходило, блудило, 700 молодців, щодрий вечір. 700 молодців, 7 колядничків, щодрий вечір. Приблудилися к новому двору, щодрий вечір. К новому двору, пану Григору, щодрий вечір. Ви добрий вечір, пані Григоре, щодрий вечір. Ми ж твого двора не мінаємо, щодрий вечір. Ми ж осі тебе звеличаємо, щодрий вечір. Добрый вечер, шановные сябры! Мы рады вас вітать на нашем домашнем святочном концертику. Колядки близко, колбаски низко. Святый вечер добрым людям. Пришла кутя, наелися кутя. Так казали наши продки на коляды. А я вспоминаю на Подляшши, якая ж колбаса смачная. Там все было Кому смачно. что, а тобі знов проезжу. Ой, ну не тільки ж проїжджу, а пам'ятаєте, яку вечерину у готелі ми зладили? О, було. Уявіте собі, ми співаємо, танцюємо, на музичних інструментах граємо, каратей гудім. А треба сказати, що у день готель подавався майже що пустим. Сусідів ми на углу не Так, бачили. не сустракали, не було нікого. Ну і сидім до ночі. Сядзім, гудзім. І співаємо, і Гудіть ми танчимо. вміємо. Аж но у годину ночі нейка кабета спокою виходить і на нас так сердито. Да кольки вже вам тут дайте відпочити. Супокойтеся. Ну а нам що? А ми на яє? Ну так долучайтеся ж. Да, долучайтеся. Ой ти, бабочка, стара галочка. Ой ти, бабочко, стара галочко, добрий вечір, за столом сидить, солому товче, добрий вечір, солому товче, пироги пече, добрий вечір, сено смажить, пироги мазать, добрий вечір, небо клеше, той дров прилязе, добрий вечір, кам'яніше, той жар заграбе, добрий вечір, помиліше, той теж заняття, добрий вечір, йде бабочко, стара галочко, добрий вечір, на печі сидить, червонці лічить, добрий вечір. А мы на каляды ходили увечары. И ведаеце, што рабілі? Что? Здымалі брамы, якія хлопцы! У нас такая традыцыя. Вот усе ведалі, увечары збіраемся таким натоўпам. Ну, мы літаральна былі дзецьмі. Ну і у такім узросце уже
таксама ведалі, што гэта трэба рабіць. Адкуль ведалі, не зразумела. Ну вот, збіраемся увечары, цёмна, падыходзім да двара чалавека, і хто дужэйшы здымаем брамы альбо вароты і нясем некуды далёка, альбо ў канаву кідаем, ну, каб не адразу знайшлі іх. Ну і все, так паходзім па вёсцы, там у некалькіх двароў, хто ганяў нас, хто не. На раніцу уже, я прыйшла дадому уже, і на раніцу тата заходзіць дамоў і кажа: «А дзе нашыя вароты?» А я кажу: «Я нічого не знаю. Я прийшла, все було на місці». Не доглядели. І вас не мінуло гэта. Ну, а тата яшчэ расказваў, што некалі цэлае прасла ад плота чалавеку на дах хаты закінулі. Ну, уявіце, як же ж ён адтуль яго здымаў. А як ён не чуў? Ну, Весь гэта ўжо спаў, відаць, было надта позна. У нас яшчэ казалі, чым паскудней гаспадар, тым далей гэтыя праслы і адносілі, каб ён не знайшоў. Ой, там за теном, де на море синьом, святий вечір добрим льом. Да на море синьом чаночок пливе, святий вечір добрим льом. Тим човночком, де сидить Іванько, святий вечір добрим льом. До строжочки строжа, да на море пошає, святий вечір добрим льом. Допливіться стружечки, сюди мої волішки, святий вечір добрим льом. Моєї волічки віники звивають, святий вечір добрим льом. Вінки звивають, дорого продають, святий вечір добрим льом. Мне ж молодому дає так дадуть, святий вечір добрим льом. А ми на каляди з дзяўчатамі варажылі. Ну як варажылі? Пеклі аладкі і далі іх сабакам ці курам, чыю аладку першую сабака той схопіць, той, вядома ж, першы замуж пойдзе. Яшчэ было такое, выбягалі 12-й гадзіне, штакетнік абхоплівалі. У каго дужэйшыя рукі. І потом падлічвалі гэтыя штакеціны. Калі цотная колькасць, тады будзеш у пары. Калі не, тады ўжо, як моя мама мне казала: «Дачушка, ты не перажывай. Хай той хлопец адзін твой астанецца, а ты ўсё будзе добра. Не перажывай». Вось, а аднойчы мы вырашылі паваражыць з дапамогай так званай чорнай магіі. Духаў вырашылі выклікаць. Ось, нехта нам падказаў, што трэба чорная кніжка, чорная стужачка, свечачка, яшчэ там нейкія прылады. Ну вось, сабраліся мы ў мяне ў хаце. Вось, а моя сяброўка Светка, яна заўсёды цягалася са сваім сабакам. Цяпа звалі. Ну і зараз прыйшла з ім. Я кажу: «Куды ты цягнешся з гэтым сабакам? Мы яго
на улице покинули. Хай там мерзнет. Добре, дітки. Карацей, знайшлі мы гэтую чорную кніжачку. Падаецца, гэта быў томік Леніна, бо другіх чорных тады у мяне не было. Чорную стужачку, свечачку запалілі, кніжачку перавязалі. Ось, і такая працэдура была. Трэба было задаваць пытанні духам, і эта кніжачка павінна паварочвацца. Калі ў правы бок, то, значит, станоўчы адказ. Калі ў левы, то наадварот. Ось, страшна, але ж запалілі свечку, святло пагасілі. Ну і уяўляеце сабе, цёмна кругом, свечачка гарыць, тут трэці нашыя твары, Ленін глядзіць на нас, кніжачкі. Ось, ну і трэба было так пытацца. Чорная кніга чорнай стужачкай перавязана. Адкажы, дух там, бабы Мані, ты тут? Толькі запыталіся і ў дзверы нехта. Баба! Божачкі, мы паваліліся на падлогу. Спужаліся, свечка пагасла. Цямната. Цішыня, ляжым, баімся паварушыцца. Ну, что такое? Так быстро той дух прилетел. Ты еще материализовался, грукая вот эти двери. Ну, нема нікога, цішыня. Думаем, падалося ж нам. Ну, трэба продолжать. Запалили тую свечку зноў пытаемся у того Ленина. Чорная книга чорнай стужачкай перавязана. Адкажы, дух бабы Мані, ты тут? І зноў дзверы нехта. Мы зноў паваліліся, уже і смех разбірае. Я кажу, дзеўкі, можа, тыя хлопцы прызналі, што мы тут вырашылі паваражыць, ды прыйшлі нам перашкодзіць. Пашлі, паглядзелі на вуліцу, ну нема ж нікога, адны тут цяпа хвастом сваім віляе, бегае. Ну, трэцяга разу уже не надо было, бо этот цяпа пачаў ляпаць у дзверы нам і захацеў да гаспадыні да сваёй. Мы уже паваліліся на падлогу, было так смешна. Паваліліся, рагаталі так, што жываты панадрывалі. Амаль парткі не памачылі. Вось так вот, лёс не вызначылі, але ж запомнили на все годы. Было весело, да? Было весело, да. Ой, там на море, там на синьому, що древечор, там на синьому. Ой, там Наташка хустину мила, що древечор, хустину мила. Хустину мила, парсень згубила, що древечор, парсень згубила.
Ось так, дзелки. Ворожи, не ворожи, а свой лёс маешь. Ось раней на коляды ходили, шукали себе пару, сватов засылали, веселье ладили. І ми жадаем, каб кожны, хто яшчэ не знайшоў пару, абавязкова яе знайшоў і быў шчаслівы і не адзінокі. А поле бяроза, а поле квадрава, хто дзе не бывае, бяроза ламае, хто дзе не бывае, бяроза ламае, той дзе не бывае, бярозу ламае, городом можете, хто жонки не мае, городом можете, хто жонки не мае, городом можете, хто жонки не мае, яшчэ дома гора, хто дзве-тры кахае, яшчэ дома гора, хто дзве-тры кахае. Выйду за ворота, трава зеленеє, за хорошим мужем жона молодеє, за хорошим мужем жона молодеє, за хорошим мужем жона молодеє, а за легким мужем жони серця млеє, а за легким мужем жони серця млеє. Так, прийшов час поглядзець. Може нам хтось такі написав? написал, да. На жаль, Пишите ніхто нам. нічого не написав. Пишите, Пишите, Шановні коли вас, мы да. для вас сегодня выступаем. Да на Дунаєшку, і да на бережешку, шодревичок, там ластовашка, і да купалася, шодревичок, да к святому деньку прибиралася, шодревичок, да к святому деньку, да к веселеньку, шодревичок, а в другому і до Нового году шодревичок. А я ось усё розважаю. Як гэта раней люди ладзілі? От калядная зорка, напрыклад. Не было ж ні лямпачак, ні светадіёдаў, ніякіх гірляндаў на батареях. Але ж люди ладзілі свечачку у цэнтр зорачкі і нават шкельцам прымацоўвалі, каб яна ззяла. І не гасла гэтая зорачка, от хадзілі з ёю па вёсках. Якія майстры былі? Цуд просто, я б сказала. Да. А вы ведаеце, у нас же ж была добрая зорачка. Мы гадоў 10 мы з ёй, мабыць, хадзілі. І столькі у нас з ёй было звязана, і мы нават на барабан з ёю зарабілі. І ў Польшчы мы з ёю былі. Дык вось, калі столькі гадоў прашло, дык яна уже мела не вельмі святочны выгляд. Покоцанная У нас же ж новая еще есть. Так, есть. Але ж ты ведаеш, якая цудоўная гісторыя з ёй звязана, як яна з'явілася у нас.
Мы однойчы были на Подляшчы, ходили доўга-доўга, па бясконцай вёсцы. І вось, станіліся ўсе, прыходзім, і Дарафей наш праважаты, ён нам паказвае рукою кут і кажа: вось, глядзіце, гэта вам. Мы глядзім, а там такая зорка, цуд, вот, нейкі цуд. Яна папяровая, з выцінанкай, а ў цэнтры там ёсць месца, куды свечачку можна паставіць, ці лямпачку, і яна нават круціцца. Так вось і зрабіў яе славуты мясцовы майстар. Вось такі вот у нас шыкоўны падарунак. Ой, учора з вячора, ой, учора з вячора, з-пад нябеснага двора. Прийшла к нам новина, родить Дева сина. Родить роджаного, Ісуса милого. Ми з Іосифом старим, і з Господом святим. Небеса растворились, три ангелы явились. Ой, у чистеньком поле, пастушки бывали. Пастушки бывали, то Дева видали. То Дева видали, что Христос народился. Что Христос народился, де у яслях положился. Мы Христа не видали, поклон не давали. Пойдем Христа повидаймо, поклон Ему даймо. Поклон Ему даймо, Ему песню заспіваймо. Ему песню заспіваймо, Алілуя, алілуя. Треба ще раз. Ну, написати. напишите нам что-нибудь. Так, о. Дякую вам за співи і історії. Так, і щасливих святів. Дякую вам. Так, Вам наступне. так само. Ось, як пригожий, за історії великі дякуй, з історіями навіть стирається відчування, що на екран глядиш. Вельми живо. Дякую велике. І все. А кто написал? Ой, я, напевно, не прочитаю, тому що вельми складане прозвисько тут на ангельській. Дякую велике. Ну, и на заканчение дозвольте проспевать хвалебную песню, которую мы хотим присвятить усім белорусам с пожаданием доброго года. И нехай Пан Бог почує наші молитви. Дай, добрий Боже, зорой сонця бачить, Твоєю ласкою заховай від греху, Тобі вздихає, моє серце плачить. Дай Твоей силе мне знайти потеху. Ты
ваша здароў, як рыжык бароў. Майце торбу грошай, ды жывіце ў раскошы. Майце усяго даволі, а бяды ніколі. Старый год кончаем, новый зачинаем. С раннею весною, с буйною травою, житом колосистым, зерном ядранистым. Ды з прыятным летом, і з грашом пры гэтым, ды з восенню яснай, і з долечкай шчаснай. Паважаныя нашы любыя сябры, вялікі дзякуй, што сёння вы далучыліся да нашага маленькага канцэрціку. Мы вельмі радыя, што ў нас ёсць нейкая аўдыторыя, которая вось мы першы раз вось у такім фармаце прымаем удзел. Было вельмі хвалююча, дзе-то і складана для нас першы раз. Можа, якія былі там памылкі, дык вы нас не сильно судзіце строга. Мы вам жадаем у гэтым годзе Вясёлых і добрых святаў!